Святую Григоре, пойди до Бога, поключи, pójdę do Boga. Muzykiem być to jest wielka radość dla tej osoby, która muzykuje, lubi muzykę, kocha muzykę. Człowiek, który ma w duszy zakodowane i melodie, i teksty, to on jest kilka razy bogatszy. Сённяшні наш канцэрт распачалі мы фрагментам рэпартажу Польскага радыё «Беласток» аўтарства Яна Смыка под назвай «Стражнік традыцыі». I to faktycznie bardzo właściwe określenie Stefana Kopy, bo rzeczywiście przez całe swoje życie był on strażnikiem pieśni, zwyczajów i pamięci o ludziach Podlasia. З малых гадоў захапляўся ён песнямі. Спачатку тымі, якія ён чуў у сваёй роднай вёсцы Маліннікі. Пазней тымі песнямі, якія ён чуў, запісваў, скрупулятна распісваў мелодыі з розных частак Беласточчыны. I dzięki tej właśnie jego pracy śpiewniki powstały, które są dziś bezcennym źródłem wiedzy o naszej tradycji. Pieśni chrzcinne wschodniej Białostoczyzny, pieśni ziemi bielskiej, pieśni białoruskie ziemi sokólskiej, pieśni białoruskie ziemi grudeckiej. To tylko niektóre z nich. Цягам 35 гадоў Сцяпан Копа кіраваў ансамблем «Распяваны гарадок», але акрамя гэтага ансамблю, напэўна, дзясяткі розных і спеўных гуртоў і ансамбляў, самадзейных калектываў, якія дзейнічалі на Беласточчыне, атрымлівалі ад яго дапамогу, апеку, падказку. І ён быў тым чалавекам, які не накідваў чагосьці звонку, a najbolш падтрымліваў сваё. Niestety od 2 lat nie ma go już z nami, ale pozostała pamięć i ogromne dziedzictwo. Setki nagrań, fotografie, notatki. І гэты архіў ужо аблічбаваны, цяпер ён апрацоўваецца. Гэта больш за 200 гадзін запісаў, амаль 6 тысяч песень, расповедаў пра абрады і нават казак. Пераважна ў гаворках беларускай мовы Беласточчыны, але таксама і па-польску. To prawdziwy skarb Podlasia. I jesteśmy tu dzisiaj po to, żeby powiedzieć Stefanowi Kopie: dziękujemy, że to zachowałeś. І засталася сям'я. І вельмі прыемна, што сёння тут разам з намі ў зале найбліжэйшыя Сцяпана Копы, удава пані Анна, таксама дачка Ірэна, сын Анджей, прысутная тут таксама і сястра Анна, якая спецыяльна прыехала з Маліннік, прысутныя таксама і пляменнікі спадара Сцяпана з сем'ямі. І вельмі добра, што яны разам з намі, і вельмі вам дзякуем, што на гэты канцэрт, у гэты вечар мы разам сустракаемся. A dzisiejszy koncert odbywa się z okazji 80. Urodzin Stefana Kopy i nie byłoby tego koncertu, gdyby nie dwie instytucje, które go współorganizują, a zatem Centrum Kultury Białoruskiej w Białymstoku i Polskie Radio Białystok. І якраз на гэтую сцэну цяпер запрашаем dyrektora Цэнтра беларускай культуры ў Беластоку Анатоля Вапа, a także redaktora naczelnego Polskiego Radia Białystok Marcina Tomkiela. Dobry wieczór Państwu. Bardzo, bardzo jestem zaszczycony, że zechcieliście Państwo poświęcić swój drogocenny czas i być tutaj dzisiaj w siedzibie Polskiego Radia Białystok. Okazja jest wyjątkowa, niepowtarzalna i myślę, że przeżyjemy tutaj wspaniałe uniesienia duchowe i zainspirujemy może najmłodsze pokolenie, które cieszy się, że jest tutaj z nami, do tego, żeby inspirować się twórczością Stefana Kopy, czerpać naprawdę z tego niesamowitego, pięknego archiwum i żeby pokazywać to całemu światu. Pan dyrektor ma bardzo ambitne plany, również multimedialne, cyfrowe i jestem pewien, że dzięki temu, że to archiwum, to wspaniałe dziedzictwo, ten skarb Podlasia nie pozostał w szufladzie domowej rodziny, a został udostępniony, za co Państwu bardzo, bardzo dziękuję. Będziemy mogli na tej bazie robić jeszcze wiele ciekawych wspólnych inicjatyw. Życzę Państwu bardzo dobrego odbioru. Bądźcie razem z nami, odwiedzajcie i w internecie, i na antenie Polskie Radio Białystok. Zachęcamy do wspólnych kolejnych wydarzeń, a tymczasem przekazuję głos panu dyrektorowi Wapowi. Dobry wieczór Państwu. Proszę Państwa, pan Stefan Kopa był człowiekiem wielkiej pasji i bardzo, bardzo pracowitym człowiekiem. Tutaj było, że wydał 10 śpiewników, sam pan Stefan powiedział, ale on wydał ich więcej, kilkanaście. Niestety nie zdążył wszystkiego opracować. Na pewno by to zrobił lepiej od nas, ale myślę, że tutaj Centrum Kultury Białoruskiej we współpracy z Polskim Radiem poradzimy sobie i będziemy się starać udostępnić wszystko to, co pan Stefan Kopa zgromadził. Zaczął opracowywać, bo część rzeczy jest opracowanym i będzie to, jak już pan Marcin Tomkiel powiedział, inspiracją dla młodego pokolenia, ale też, co najważniejsze, zachował tą kulturę, tą tradycję muzyczną Białostocczyzny dla nas wszystkich. Dzisiaj już tych nagrań nikt nie zrobi i nikt nie zapisze tych pieśni, bo ich już po prostu nie ma twórców, którzy pamiętają, którzy śpiewali te pieśni. Ja bym chciał jeszcze podziękować bardzo serdecznie rodzinie, że zaufała nam i przekazała ten bezcenne archiwum, nie tylko muzyczne. Mamy też duże archiwum zdjęć i materiałów piśmiennych pana Stefana Kopy, które są niezbędne przy właściwym opracowaniu i ewidencji tej kolekcji muzycznej. A Polskiemu Radiu dziękuję za pomoc, bo Polskie Radio jest niezbędne do zrealizowania tegoż naszego projektu Archiwum Stepana Kopy. Życzę miłego koncertu. Bardzo dziękujemy, panie dyrektorze. Ja w imieniu całego Polskiego Radia Białystok dziękuję, że wybraliście nas jako partnera do tego projektu, bo ludzi ze sprzętem, z technologiami jest dużo, ale to, że marka Polskiego Radia Białystok była dla was gwarantem tego, że ten projekt się uda, to wielkie, wielkie podziękowanie, panie dyrektorze. Dziękuję. Dziękujemy za te słowa. A dzisiejszy koncert to nie tylko wspomnienie o Stefanie Kopie, ale także kontynuacja jego dzieła. Так як перад хвілінай спадар дырэктар згадваў, архіў ужо апрацаваны гукавы, ідзе праца цяпер па тэхнічнай апрацоўцы, па расшыфроўцы песень, па апрацоўцы тэкставага архіву, каб усё гэта з'явілася на старонцы archiwumkopa.pl. Плануем, што ў будучым годзе яна стартуе і там будзе магчымасць не толькі пачуць галасы падляскай мінуўшчыны, не толькі спяваць разам з імі, карыстаючы з тэкстаў, але вельмі спадзяемся, што ўдасца дабрацца і да фотаздымкаў тых спевакоў паасобных у розных мясцовасцях, каб была магчымасць таксама пабачыць гэтыя твары. I właśnie ta strona internetowa i dzisiejszy koncert, i warsztaty podlaskiego śpiewu tradycyjnego, które prowadzi mistrzyni i folklorystka z Mińska Iryna Maziuk. Wszystko to realizowane jest w ramach projektu Głosy Podlaskiej Tradycji, dofinansowanego ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego, pochodzących z Funduszu Promocji Kultury Państwowego Funduszu Celowego. I dzisiaj tutaj w studiu Rembrandt Polskiego Radia Białystok właśnie te głosy zabrzmią. Ну а калі казаць пра гэтыя традыцыйныя галасы, то вядома, што гэта таксама галасы спявачак, якія з 1968 года нясуць спевы, архаічныя, традыцыйныя спевы сваёй роднай мясцовасці Дабрывады. Гэта і каляндар, гэта і лірычныя спевы. Менавіта гэты калектыў прадстаўляў наш рэгіён і ў Польшчы, і па-за мяжою. I dziś z tego zespołu śpiewają dwie niezwykłe kobiety. Nina Jawdosiuk i Walentyna Klimowicz. I one są właśnie tym żywym dowodem, że tradycja trwa. Але яшчэ гэта не ўсё. Разам з імі выступяць прадстаўніцы маладога пакалення. Амелія Петрочук некалькі гадоў таму адкрыла для сябе традыцыйны спеў, вучыцца ад старэйшых жыхарак вёсак, натхняецца архіўнымі запісамі і таксама шліфуе сваю тэхніку на майстар-класах майстраў спеву з Польшчы, Украіны і Беларусі. Jest także Aneta Jawdosiuk, wnuczka pani Niny. Muzyka ludowa towarzyszy jej od dziecka, występowała w zespołach dziecięcych, młodzieżowych. Od kilku lat rozwija swoje umiejętności w zespole Dobryna. Warto zwrócić uwagę, strój, w którym dzisiaj wystąpi, należał do jej babci. Ну і таксама, калі гаварыць пра такія цікавосткі, напэўна, найважнейшай цікавосткай пры гэтым выступе будзе тое, што, як аказалася, Анета разам са сваёй бабуляй Нінай за момант будзе ўпершыню спяваць на адной сцэне. Так што думаю, no nie czas czekać, czas zapraszać. Prosimy o gorące brawa i przyjęcie na scenie zespół śpiewaczy z Dobrowody razem z Amelią Pietroczyk i Anetą Jawdosiuk. Телегосоньке через сад, кликали маньочко на посах маньочка, на посах молоденька, на посах. А що ж вам, лебеди, до того, до мого посагу пишного, стелете коври, я їду, благослови, матюнко, я сяду. На мору вода ліліє, за столом дитя беліє, беліє, лебедиє, як тая лебедонька, як червона рожа. Вийди, матюнко, погляни, як твоє дитя обрали, обрали, оквитовали, аж люди дивували, сусіди не познали. Сидить маньочка за тисовим столом і з долею говорить, і з долею говорить. Чи добра будеш, доленька моя, їдь до шлюбу зо мною. Їдь до шлюбу зо мною, а чи зла будеш, доленька моя, плинь на море з водою, плинь на море з водою, хоч я й попливу, хоч я й попливу, ся равно твоя буду, я буду. Манечка, поза стелю ходить, Манечка, поза стелю ходить, за собою три аньоли водить, за собою три аньоли водить, перший аньол, батенько родненький, перший аньол, батенько родненький, другий аньол, матьонка родная, другий аньол, матьонка родная, третій аньол, сама молодая, третій аньол, сама молодая. Кропи, батько, кони, кропи, батько, кони, проси Бога долі, щоб кінь сходив, дитя звозив до Божого дому, до Божого дому. Ой, з подвір'я, сиві коники, з подвір'я випровадила мене матьонка за стілья, випровадила мене матьонка за стілья. Я й у ворот, Божа я мати, стояла золотим крестом, мені дороженьку жигнала золотим крестом, мені дороженьку жигнала. Колесом сонечко я й вгору їде, колесом сонечко я й вгору їде, молода маньочка до шлюбу їде, молода маньочка до шлюбу їде. Були ми у шлюбу, були ми у шлюбу, я й в Божому дому нас під звінчаним небо взяв, чотири золотиє за наші молодий. Panie ojcze, panie matko, prosimy o marcypan boski. Panie ojcze, panie matko, co z tym marcypanem zrobić boskim? Czy do skwirni schować, czy na ludzi rozdać? Na ludzi rozdać. Хороший наш коровай, хороший, бо хороший, коровайниці робили, бо хороші, коровайниці робили. Високий наш коровай, високий, бо високий, коровай. Конниці робили, бо високі, коровайниці робили. Красненький наш коровай, красненький, бо красненький є, коровайниці робили, бо красненький є, коровайниці робили. Гэта вялікая неспадзянка, таму што учора быў тэлефон, спеўны гурт з Дабрывады вырашыў не проста прыехаць паспяваць, а яшчэ падрыхтаваць такія пачастункі традыцыйныя. Чулі вы песню каравайніц, менавіта такі каравай падрыхтаваны, таксама невялікія такія каравайчыкі для кожнага, хто тут прысутны. Ёсць, калі ласка, бярыце, частуйцеся. Ёсць магчымасць таксама там такія, ёсць пакецікі, каб узяць сабе кудысьці занесці. Адным словам, ну вось такая смаката. Калі ласка, частуйцеся, тут дзяўчаты раздаюць. І смакуйте, які короваї. А в Добриводи то весілля не відбулося, коб коровая не було. То вже завжди коровай то велика традиція. І робили всі гості, які були закликані до весілля. То було в суботу, ті п'ятницю до всього великого робили, пекли там кілька осіб, матюля попросить, і то спечуть великого, а вже в суботу всі гості кличуть, приходять на весілля і роблять коровай. Всі, які можуть, і кожен, тільки вже не могли робити вдови. Мужчини теж не робили. А діти, хлопчики, дівченята всі робили коровайчики. Ну і тут якраз ёсць нагода таксама атрымаць асалоду не толькі ад спеву, але і ад традыцыі, хлеб, спеў, злучэнне, што ёсць найважнейшае ва ўсіх нас. Ой, годи добе на гори стояти, Бо вже час пора листям опадать, бо вже час пора листям опадать, бо вже час пора листям опадати, забирають милого в солдат, забирають милого в солдат, забирають милого в солдати, плаче по йому отець рідна мать, плаче по йому отець рідна мать. Не плач, отець, мать моя родная, нехай заплаче жінка молода, нехай заплаче жонка молода, нехай заплачуть малия діти, що остаються сироти на світ, що остаються сироти на світ. Нехай заплаче жонка молодая, нехай заплаче жонка молода, нехай заплаче жонка молода. Отдам діти в школу на науку, а сам поїду офіцерам рук, а сам поїду офіцерам рук. Отдам жінку в Варшаву на славу, а Там поїду служити государ. А сам поїду служити государ. Пойду я, пойду в місти на риночок, куплю я собі жовтий грибушок. Куплю я собі жовтий грибушок. Їм я буду волоси чесати, там я буду з дівками гулять. Там я буду з дівками гулять. Там на горі Васильоньки всходять. Під горою барвінець послався, под горою барвінець послався. Під горою барвінець послався. Молодий козак розпис розгулявся, молодий козак розпис розгулявся. Молодий козак розпивсь, розгулявся. А кінь його стоїть, застоявся, а кінь його стоїть, застоявся. Мати сина на силу женила. На вулиці невістку судила, на вулиці невістку судила. Сварлива я невістонька моя. Ще й до того не хоче робити, ще й до того не хоче робити. Мати моя порадниця в хати. Порадь мене, чим жінку карати, порадь мене, чим жінку карати. Поїдь, синку, на ярмарку тую. Купи, синку, на гайку дротянку, купи, синку, на гайку дротянку. Купи, синку, на гайку дротянку. Той би, жінку, з вечора до ранку, той би, жінку, з вечора до ранку. Щоб з вечора нагайка свистала. На утречко лампадка горіла, на утречко лампадка горіла. Гэта былі галасы, у якіх гучыць гісторыя, традыцыя гэтай зямлі. Спеўны гурт з Дабрывады разам з Амеліяй Петрочук, Анетай Явдосюк. Ці гэта не найлепшы прыклад таго, што традыцыя жывая і што яна перадаецца з пакалення ў пакаленне? Яшчэ раз сардэчнае брава. Спеўны гурт з Дабрывады, Анета Явдосюк, Амелія Петрочук. А мы тым часам тут паціху будзем прадстаўляць чарговага Wykonawcę. Bo teraz czas na troszeczkę inne brzmienia, ponieważ tradycja to nie tylko pamięć i archiwum, to także inspiracja dla tych, którzy chcą te tradycje rozwijać i być może pokazywać w trochę innych formach. Менавіта так працуе гурт пад назвай «Вандроўнік». Калектыў узнік у 2021 годзе. Прывітайце, прывітайце, хлопцы заходзяць ужо на сцэну. Гурт узнік у 2021 годзе, ад таго часу актыўна канцэртуе па Падляшшы, у Варшаве, многіх іншых месцах. У іхнай музыцы і новая аранжыроўка народных песень, і творы на тэксты паэтаў, і ўласныя кампазіцыі. A sami o sobie mówią tak. Nie mamy powodu wstydzić się tego, skąd pochodzimy i w jakim języku mówimy, bo jeśli zapomnimy, skąd jesteśmy, trudno nam będzie odnaleźć samych siebie. Ну што, з такім пасланнем гурт «Вандроўнік» і выходзіць на сцэну. Спадарства, запрашаем «Вандроўнік»! Raz, raz. Raz, raz, jest. При ушке, при знакомом доле, при знакомом табуне конь гулял по воле. Конь гулял по воле, козак по неволі, зауздаю я коня шовковою уздою, зауздав конь паня, зауздав уздою, вдарив шпори под бока, конь летит стрелою. При ушке, ушке, при знакомом доле, при знакомом табуне конь гулял по воле. Ты лети, лети, мой конь, как стрела несися, возле милой дворца стань, остановися, стань, остановися. Удар копытами, чи не вийде моя мила з чорними бровами. При ушке, ушке, при знакомом доле, при знакомом табуне конь гулял по воле. То и не вышла милая, вышла ей мать. Здравствуй, здравствуй, милой зять, пожелай до хаты. Я и до хаты не пойду, пойду до świetlicy. Разбужу я крепкой сон молодой девицы. При ушке, ушке, при знакомом доле, при знакомом табуне конь гулял по воле. Розказала, правою ручкою обняла, ще й поцілувала. Дівіця устала, со свою розказала, правою ручкою обняла, ще й поцілувала. При ушки, при знакомом доле, при знакомом табуне, коні гуляв по воле. При ушке, при знакомом доле, при знакомом табуне, конь гуляв по воле. Конь гуляв по воле. Конь гуляв по воле. Дякуємо. Полевые дороги, мишкою и палетков, мои босые ноги воскранался улетку, на постронку корову, свою пасві на зову, часто в полі житньовим. Полевые дороги повели у свет широкий, натомились ноги, заповолили кроки, на постронку корову, свою пасві на совку, часто бой житньовим. Полевые дороги по вандровкам богатым доведусь до порога родной батьковой хаты, на постронку корову, свою пасві на совку, часто в полі житньовим. Полевые дороги, мишкою палетков, мои босые ноги воскранались улетку, на постронку корову, свою пасві на зовку, часто в полі житньовим. На постронку корову, свою пасві на зовку, часто в полі житньовим, слухав житні опьовки, на постронку корову, свою пасві на зовку, часто в полі житньовим, слухав крик перепьовки. Była piekła, усё ўжо прайшло, сплыло вадою, маладосць не знікла, не прайшла. Не злічыць у небе ясных зорак, не злічыць у сэрцы светлых дум. Усё ўжо прайшло, сплыло вадою, маладосць не знікла, не прайшла. Ой, не знікла, не прайшла. Эй! Дзякуем. Як за пушчай, за лесам, за болотам, за сакою, у нядобрым месцы, каля віру над рякою, стаіць хата, ў хаце той мая каханая жыве. Навакольны люд заве, вядзьмарка і ў яе. Дзверы адчыні, каханая мая, у сэрцы глыбіні, каханая мая, запалі агні, каханая мая, падары мне сына. Па начох па-над хаткай цягнецца дымок. Беражы сваю маці, сцеражыся, панок. Не хадзі ты да рэчкі, не хадзі да хаты той, бо нячыста сіла авалодае табой. Дзверы адчыні, каханая мая, у сэрцы глыбіні, каханая моя, запалі агні, каханая моя, падары мне сына. Лешакі сакочуць, пачвары равуць, па чаратах русалкі арыі пяюць, совы разгукаліся, вы ваўкалака, мы ў хаце з ведзьмай, і я цяпер вядзьмак. Дзверы адчыні, каханая моя, у сэрцы глыбіні, каханая моя, запалі агні, каханая моя, падары мне сына. Дзверы адчыні, каханая моя, у сэрцы глыбіні, каханая моя, запалі агні, каханая моя, падары мне сына, падары мне сына, падары мне сына. Дзякую. Сено молодое. Nie dzieła granicaj się na mała doje. Kasił baćka, kasił ja, kasili my dwoje. Autora granicaj się na mała doje. Suszył baćka, suszył ja, my suszyli dwoje. Usiarę duranicaj się na mała doje. Waził baćka, waził ja, wazili my dwoje. Ranica jucza ćwierk się na mała doje. Pradał baćka, pradał ja, my pradali dwoje. U piatnicu ranicaj się na mała doje. Wypił baćka, wypił ja, wypili my dwoje. U sobotu ranicaj się na mała doje. Trezwił baćka, trezwił ja, my trezwili dwoje. U niedzielu ranicaj się na mała doje. Płakał baćka, płakał ja, płakali my dwoje. U niedzielu ranicaj się na mała doje. Płakał baćka, płakał ja, my płakali dwoje. Kasił baćka, kasił ja, kasili my dwoje. Suszył baćka, suszył ja, my suszyli dwoje. Dziękuję. Wandroўнік, энергія, маладосць у спалучэнні з традыцыяй мацнейшымі, незвычайнымі гукамі. Яшчэ раз давайце так мацней, крыху тут завёў нас вандроўнік. Так, я бачу, там галёрка ўжо амаль танцавала там. Dziękujemy bardzo. Ну, а так як мы цяпер знаходзімся ў радыё, а радыё гэта магія, можна цяпер так заплюшчыць вочы і ўявіць сабе, што мы пераносімся ў студзіводы. Студзіводы незвычайнае месца, таму што менавіта там, у гэтым месцы, Дарафей Фіёнік стварыў музей малой бацькаўшчыны ў студзіводах, а пазней разам з Аняй Фіёнік вырашылі стварыць студыю фальклору падляскіх беларусаў Жемерва. A sama nazwa Żemerwa w podlaskiej gwarze oznacza grupę rozśpiewanej, radosnej młodzieży. Tylko to nie jedynie słowo, nie tylko nazwa, bo chodzi tutaj też o przesłanie. Podlasie ma też swój własny głos, swoją tradycję, swoją kulturę, którą warto przekazywać dalej. Менавіта праз студыю фальклору падляскіх беларусаў за больш як 20 гадоў дзейнасці прайшла, напэўна, больш за сотню чалавек, і гэтыя людзі вучыліся спяваць, танцаваць, граць на інструментах, пазнаваць гісторыю сваёй малой айчыны, даведвацца больш пра Падляшша. A w ich repertuarze są pieśni z Podlasia i Polesia, ale też te, które zebrał sam Stefan Kopa. I w ten właśnie sposób jego praca wraca dziś do nas. W nowych głosach, głosach, które należą już do kolejnego pokolenia. Ну і здаецца нам, што гэта вельмі важны такі пасыл усім нам. Традыцыя падляскіх беларусаў не абмяжоўваецца архівамі, пра якія мы згадвалі. Яна жыве, трывае і развіваецца ў людзях, якія з гонарам нясуць яе далей. Przywitajmy gorącymi brawami Studio Folkloru Podlaskich Białorusinów Żemerwa. Nasz występ będzie taką retrospekcją, wspomnieniem muzycznym pewnego spotkania we wsi Malinniki, które odbyło się zimą 1998 roku z moją narzeczoną. Pojechaliśmy do Malinnik, do Nadziei Sacharczuk zapisywać pieśni weselne na nasze wesele i zamówić korowaja weselnego. I w jej domu odbyło się takie spotkanie muzyczne. Przyszła jeszcze Klaudia Drobnikowska, przyszedł Walodia Barszczewski, który grał w kapeli ze Stefanem Kopą na bębnie. Stefan grał na akordeonie, a Wolodia Jakubiuk grał na skrzypcach. Była taka kapela w latach 60. w Malinnikach. I wszyscy zaczęli śpiewać, a potem tańczyć. Tańczyć Łysego, Podispana, Korobuszkę, Jabłyczko. Te tańce pierwszy raz zobaczyłem wtedy, jak się tańczy. Nadzieja Sacharczuk, ulubiona ciocia Stefana Kopy, on zawsze jej podkreślał jej rolę też dla niego w jego zachwytach nad tradycyjną pieśnią i muzyką. Zaczynamy od Podispana. Wyszła Eleczka za woroteczka, rozsypała kartę, rozsypała kartę. Wżej minająca, wżej minolися, dziewockie ja żarty, dziewockie ja żarty. Вышла Елечка за воротечка, розсипала орехи, розсипала орехи, вже й мінаються, вже й минулися дівоцькі сміхи, дівоцькі сміхи. Сад мой, сад мой, сад мой зелененький, ой, сад мой, сад мой, сад мой зеленый, сад мой, сад мой, сад мой розцвітає, сад мой, сад мой, сад мой розцвітає, сад мой, сад мой, сад мой розцвітає, а в том садику Ванюша гуляє. Зеленая ліщина, ще й червона рожа. Чого заплакала да гей, солдатская жона? Чого заплакала да гей, солдатская жона? Чого заплакала, а ще й заридала? Свого миленького да гей, солдати отдала. Свого миленького да гей, солдати отдала. Солдати отдала, ще й в город Варшаву, ще й в город Варшаву, да гей, де б'ють барабани. Ще й в город Варшаву, да гей, де б'ють барабани. Ой, у полю верба, под вербою вода, там дівчина прекрасная, там і водицю брала, там дівчина. прекрасная, та мені водицю брала. Дівка воду бери, козака коня веди, питається дівчиноньки, куда дороженька йде. Питається дівчиноньки, куда дороженька йде. Є туди вона йде, і сюди вона йде, аж до теї криниченьки, там де войсько стояло, аж до теї криниченьки, там де войсько стояло. Соловейка, канарейка, соловейка, канарейка, чом ти смутьон не весел, чом ти смутьон не весел? Тим я смутьон не веселий, тим я смутьон не веселий, що я в клеточку попав, що я в клеточку попав. Раз послала мене мати, раз послала мене мати, їде до нього в сад гулять, їде до нього в сад гулять. Ой, посіяв козак гречку на дубине, на вершечку. Ой, раухака, ой, раухака, на дубине, на вершечку. Ой, раухака, на дубине, на вершечку. Той взялася шура бура, козакові гречку стала. Ой, раухака, козакові гречку стала. Ой, раухака, козакові гречку стала. Біда тому козакові, нема гречки конікові. Ой, раухака, нема гречки конікові. Ой, раухака, нема гречки конікові. Прийшов злодій поволок, повісила на коло, прийшов злодій поволок. Я сидела на леке и кричала Филиппе, ой, хоть Филиппе, бо я сама на леке, ой, хоть Филиппе, бо я сама на леке. Żemerwa, Studio Folkloru Podlaskich Białorusinów. Zespół, który od przeszło 2 dekad pokazuje, jak pięknie można kultywować tradycję, ale przede wszystkim przekazywać ją kolejnym pokoleniom. Dziękujemy. Jeszcze raz brawa dla Żemerwy. No i jak, udało się nam do Studziwod tak перенести się troszkę? No. Zapraszają się do Studziwod. To była taka tylko wytrymka z tego, co czekają всіх у Музеї Малої Батьківщини у Студзіводах. Дякую jeszcze raz Żemerwie. Dziękujemy bardzo. Ну і так, працягваючы пра Жэмерву і навязваючы да чарговага выканаўцы, можна сказаць, што для чарговага выканаўцы гурт Жэмерва гэта сямейны гурт, таму што там спяваюць бацька, брат, сястра, цётка, сябры. Сам ён калісьці таксама там пачынаў. Tak, a mowa o... Za chwilę wystąpi Eliasz Fionik. Czyli Fiołek, który swoją przygodę ze sceną zaczynał właśnie z Żemerwą. Występował z zespołem jako młody chłopak. Dziś to także młody chłopak, ale kroczy już własną muzyczną drogą. Ну, зараз зможам таксама пры нагодзе і параўнаць гэтую музычную дарогу. Ілля Фіонік, вядомы як Фіолек, музыка, аўтар тэкстаў, часам акцёр і перш за ўсё чалавек, які з дзяцінства гаворыць і спявае па-свойму у гаворцы беларусаў Падляшша. A dziś tutaj w studiu Rembrandt Polskiego Radia Białystok towarzyszyć mu będzie Tymek Pawlik, producent muzyczny, autor wielu utworów i aranżacji, który łączy tradycję z nowoczesnością, tworząc taki pomost pomiędzy folklorem a współczesnym brzmieniem. Можна сказаць, што гэта сустрэча сямейнай традыцыі, лакальнай тоеснасці і сучаснай музычнай чуллівасці. Ну што, перад панствам Фіолек I Tymek Pawlik. Witamy, witamy. Dobry wieczór. Witaj. Bo w życiu chodzi też o zabawę. Inaczej byśmy oszaleli. Prawda? Nuż to ty, zostawiaj ty je durnoty. Nuż to ty, w tuju noc tylko zaloty. Nuż to ty, zostawiaj ty je durnoty. Nuż to ty, w tuju noc tylko zaloty. To i pojedem na kupału. Zjem o kubasoczku z żaru. To i pojedem na kupału, zjem o kubasoczku z żaru. Skosim pszeniczońku jaru. Na dubiczy do mojej dziewicy daję. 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 Obudził się ja w rudutach, tolki w dwóch inakszych butach. Choć budzi na kupału, może kogoś tam poznaju. Idę w tanec cięła wioska, nawet wulka wygonowska. Był ja sam do toho dnia, aż zobaczył twoją twarz. Podchodzi do tebe, z kwiatą paproci, prosi o tanec w świetle tej nocy. Podchodzi do tebe, z kwiatą paproci, prosi do tanec w świetle tej nocy. To i pojedem na kupału. Dobry wieczór, Radio Białystok. Ale urwa, ale to było dobre. Z tobą ja nie wyjду za mąż, to i pojedę na kupału. Zjem o kubasoczku z żaru. To i pojedę na kupału, zjem o kubasoczku z żaru. Skosim pszeniczońku jaru. To i pojedę na kupału. Zjem o kubasoczku z żaru. To i pojedę na kupału, zjem o kubasoczku z żaru. Skosim pszeniczońku jaru. Na dubiczy do mojej dziewicy daję. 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 Całego mógł chłop jeździć, koniec. Tragedia. Teraz, ale cię pobijali dzisiaj. Dziękujemy, dziękujemy. Dziękuję. Kto był na kupali, kto był w Rudutach, w Wólci Wychonowsku i to znaje, oż to chodzi w tej pieśni. Przechodzim dalej. Zimno robić się. Zakładajem kożuch. Kto ma je taki, kto ma je taki, kto ma je taki drip, drip, drip. Kto ma je taki, Kto ma je taki? Not again. Kto ma je taki drip drip pomimo tych morozów? Kto chocze z chaty wyjdzie i nie paści na koło. To wesioły koladnik, a na nim tepły kożuch. Pundrabinia z tych wozów syntetyków nie założył. Kto ma je taki drip drip pomimo tych morozów? Kto chocze z chaty wyjdzie i nie paści na koło. To wesioły koladnik, a na nim tepły kożuch. Pundrabinia z tych wozów syntetyków nie założył. Co to patrzy w TGW? Ja wozikom dam po śniegu. Odin koń menę ciagnę, kożuch, zbroja, żaden welur. Poszastał ja przestała, kupił kożuch i balonki. Pry takim ubraniu to lot w Bajkali to. Kto to patrzy w TGW? Albo Pendolino chce odlecieć zimą. Dzisiaj całe miasto to Intercity, co? Podtekst ukryty. Poszastał ja przestała, zgubiłem się na peronie. Lot w Bajkali tonki, lot w Bajkali tonki. Dam diri dam dam dam, pochuli ci w kożuchowi. Dam diri dam dam dam, poznaju emocji nowy. Dam diri dam dam dam, pochuli ci w kożuchowi. Dam diri dam dam dam. Kto ma je taki drip drip pomimo tych morozów? No kto? Kto chocze z chaty wyjdzie i nie paści na koło. To wesioły koladnik, a na nim tepły kożuch. Pundrabinia z tych wozów syntetyków nie założył. Kto ma je taki drip drip pomimo tych morozów? Kto chocze z chaty wyjdzie i nie paści na koło. To wesioły koladnik, a na nim tepły kożuch. Pundrabinia z tych wozów syntetyków nie założył. Śpiewał ja u worli, aż sieło na horli. To rozkazali chudko czą, wzięli pod ruki za fraki. Tam stojał stareńki dom, na strychu wsiody wieszaki. Każe pani, że to lepsze niż im pupną. Kremowe piki futro, iż to poliester trutką. Szczerze, zgodzę się, bo ile skarbów skrywa stary dom. Z rzędu rok, skarby na wioście jak Eldorado. Tylko przestań się męczyć już tą Warszawą. Proszę przestań się męczyć już tą Warszawą. Dam diri dam dam dam, pochuli ci w kożuchowi. Dam diri dam dam dam, poznaju emocji nowy. Dam diri dam dam dam, pochuli ci w kożuchowi. Dam diri dam dam dam. Refren zeznaje, to może to śpiewać. Kto chocze z chaty wyjdzie i nie paści na koło. To wesioły koladnik, a na nim tepły kożuch. Tłum drabinia z tych wozów syntetyków nie założył. Kto ma je taki drip drip pomimo tych morozów? Kto chocze z chaty wyjdzie i nie paści na koło. To wesioły koladnik, a na nim tepły kożuch. Tłum drabinia z tych wozów syntetyków nie założył. Kożuch. Kożuch. Zajdź do babci, spytaj o kapci, spytaj o kapci, spytaj o kapci. Dziękuję. Że późna pora, można wstać i poskakać i jak chcecie, to nie ma problemu. Nas tutaj sporo. A teraz jest banger. Wania, można wstać, słuchaj. Przychodzę do tej świetlicy, a tam jakieś zwłoki leżat. Siudy butelki, siudy kołbasa. Jak brudno i waniało mocno. Ty, ale to nawet woje stojały. I sołtys, i widział się. Ja tobie lepiej rozkażu, jak to było. Także słyszaj. Teper kryczy, się ło, ubierajcie się na biało. Dziś zabawa jej setnici, trudno budę pereżyci. Nut harmoszka, tam baraban, żopa krucica jak kaban. Sołtys z nami podpalaje, a harmoszka dalej graje. To kartofli z Unii, groszy, dziewki biały jak choroszy. Jest to boju pożeniusia, po cyfrowych obudziusia. Jedu serku z tym traktorą, bo jest praznik. Mówię gwaru i po polsku weź to zaknij. On przychodzi, nie odchodzi, to nie Anglii. Ogóreczki z zimnej boczki, jedem na rajki. A ty kazała u Mondeja, pójdę razem na hokeja. Ja pryszą, a ty tut jest. No to dawaj pod GS. A może na Bachmaty. Nie budem nigdy w chaci. Захочу тебе, braci. Poprawiny imieniny budem świadkować, wow! A może na Bachmaty. Nie budem nigdy w chaci. Захочу тебе, braci. Radio Białystok, ej! Wykliczycie łesieło, ubierajcie się na biało. Dziś zabawa jest siedlici, trudno bude pereżyci. Tu garmoszka, tam baraban, co z nami podpalaje, a garmoszka dalej graje. To kartofli z Unii, groszy ciotki białe, je choroszy. Ja z toboju pożeniusia, potem wrowi obudżusia. Niech ginie, kur... Nutka. Po nutce. Kto znaje, to będę mógł śpiewać. Przed nami ostatnia pieśnia. Bardzo my cieszymy się, że to wy tutaj jest. To prawda. Że was tylko, że my spotkali się tutaj w ważnej sprawie. Dziękuję dla organizatorów. Zagrajem pieśniu. No iż to, zapraszajem się do nas i na nasze kanały. Tak jest. I na nasze, no, posłuchać naszych pieseni. Bo to wsiudy jest, to nie tak, że to tego nie ma. A to całkiem nowa piosenka. Więc... A nawet nowa, tak. Nagrywany teledysk był w wiości Dubiarzyn i we wiości Rajki. Welmi ładny wioski. Dotknij mnie, palę się. Ja tebe potrebuję i ty mene tak samo. Dawaj peretańczujem, so mnoju stanesz rano. Ja tebe potrebuję i ty mene tak samo. Dawaj peretańczujem, so mnoju stanesz rano. Ja tebe potrebuję i ty mene tak samo. Dawaj peretańczujem, so mnoju stanesz rano. Ja tebe potrebuję i ty mene tak samo. Dawaj peretańczujem, so mnoju stanesz rano. Poliwaj, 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 to i pójdę wojny haj. Poliwaj, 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 to i pójdę wojny haj. Poliwaj, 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 to i pójdę wojny haj. Poliwaj, poliwaj, poliwaj. Jana Wójta, albo choć marszałka. Miała ty na imię Ula lub Natalka. Hulsze obroty niż Frania Pralka. Chudszy w Skodaku niż Rafał Majka. Na wiości nie ma Tindera. Tolki słupok z ogłoszenią prodaje kartofli żenia. I na ogóreczki z chreną. Kto to baczy w FWP, to dla miestnych ludzi je. Lepiej mieć i dwie wartości. I robota, i zabawa w chaci gości. W chaci gości. W chaci gości. W chaci gości. Ja tebe potrebuję i ty mene tak samo. Dawaj peretańczujem, so mnoju stanesz rano. Ja tebe potrebuję i ty mene tak samo. Dawaj peretańczujem, so mnoju stanesz rano. Ja tebe potrebuję i ty mene tak samo. Dawaj peretańczujem, so mnoju stanesz rano. Ja tebe potrebuję i ty mene tak samo. Dawaj peretańczujem, so mnoju stanesz rano. W nocy my ogladajem gwiazdy, a w deni mgłu. Znać nas tu chocze dzisiaj każdy. Do lesa róg, bruk to autostrada, żaden autoban. Powietrze dziś zdrowe, jakby pili nie seć tran. Kto to baczy w FWB, to dla miestnych ludzi je. Lepiej mieć i dwie wartości, i robota, i zabawa w chaci gości. W chaci gości. W chaci gości. W chaci gości. Ja tebe potrebuję i ty mene tak samo. Dawaj peretańczujem, so mnoju wstanesz rano. Ja tebe potrebuję i ty mene tak samo. Dawaj peretańczujem, so mnoju wstanesz rano. Ja tebe potrebuję i ty mene tak samo. Dawaj peretańczujem, so mnoju wstanesz rano. Ja tebe potrebuję i ty mene tak samo. Dawaj peretańczujem, so mnoju wstanesz rano. Wstanesz rano, rano, tak samo. Wstanesz rano, rano, tak samo. Wstanesz rano, rano, tak samo. Wstanesz rano, rano, wstanesz rano. Dziękuję. Dziękujemy bardzo. Jest siła, jest młodzieńcza energia, a jednocześnie tradycyjna gwara Białorusinów Podlasia. Fiołek, Tymek Pawlik показалі, што традыцыя не абмяжоўваецца толькі такім капіяваннем. На яе можна глядзець, яе можна слухаць, натхняцца, ісці наперад, інспіравацца. Гэта таксама тая вартасць, якую дае наша традыцыйная культура Podlasia. Którą można pokazywać w zupełnie nowy, inny sposób, ale wciąż zachowując korzenie przodków. Ну і што, яшчэ раз брава маладым нашым артыстам. Крыху там ножка падрыгалася, што? Ну, бачу усмешкі таксама на твары, хтосьці там пазнаваў, пэўна, вёскі свае знаёмыя, праз каторыя праязджалася, у каторых былося. Fiołek, Tymek Pawlik. Dziękujemy. A teraz czas na wielki finał dzisiejszego wieczoru, bo na scenie pojawi się zespół, który w krótkim czasie zdobył już serca publiczności i w Polsce, ale też poza granicami. Іхныя плыты адзначаюцца ўзнагародамі, канцэрты поўняцца энергіяй, а музыка грунтуецца на даўных песнях і мелодыях з Падляшша, заходняй Беларусі і Палесся. To jedyny w swoim rodzaju big band, korzystający z akustycznych instrumentów, skrzypiec, harmonii, bębna obręczowego, sprawia, że wszelkie te stare melodie brzmią z zupełnie nową siłą i energią. У складзе скрыпка, трохрадковая гармонія і абручны бубен. Натхнялі іх мясцовыя носьбіты традыцыі Вера Грыгорук, Эдмунд Бражак, Станіслав Малянчык, а таксама ансамбль Жэмэрва, які быў тут на гэтай сцэне. Dodajmy, że debiutancki album zespołu, płyta Hajda, zdobył trzecie miejsce w konkursie na folkowy fonogram roku 2023, a także trzecie miejsce w plebiscycie publiczności Wirtualne Gęśle na najlepszą płytę z muzyką folkową również w 2023 roku, a wcześniej w 2022 grupa zdobyła trzecie miejsce, nagrodę publiczności i nagrodę Filharmonii imienia Mieczysława Karłowicza w Szczecinie podczas 24. Festiwalu Folkowego Polskiego Radia Nowa Tradycja. Ну і мы так гаворым, там узнагароды публічнасці, там. А што ж гаворыць публічнасць пра гэты калектыў? Прывяду толькі две такія цытаты. Уявіце сабе, 92-летні мешканець Дубич церковних. Вони грають як колісь. А маладая чатырохгадовая дзяўчынка з Беластока адзначыла, што гайда банда грае прыгожа, як зорка на небе, весела і радасна. A w marcu tego roku ukazała się już ich druga płyta, zatytułowana Nieprawdziwa ja. Wydanie tej płyty wsparło ponad 150 fanów grupy w ramach akcji crowdfundingowej. І уявіце сабе, што пра гэтую плыту пісалі і ў Брытаніі, і ў Швецыі, ну і, вядома, таксама у нас. І вельмі добра, што ў нас заўважаюць творчасць маладых людзей, якіх натхняе традыцыя. Слухайце, ну мы так шмат гаворым, а пакуль яшчэ так, ну неяк так прыхавалі назву гэтага гурта. Я думаю, што вы разам з намі зможаце гэта зрабіць. 3, 4. А цяпер крыху так, ну, каравая пад'елі, мацней трошкі, давайце, 1, 2, 3, гайда банда! Гэта не... Ну, і самі сабе таксама апладысменты, вядома, вельмі правільна. Слухайце, тут варта сказаць, што гайда банда гэта класны калектыў, але ўдзельнікі гайда банды шмат дзе яшчэ маюць свае уласныя праекты. Тут, напрыклад, Дар'я мае свой праект. Дар'я, падкажы нам, як называецца праект? Дуаліті, калі ласка, шукаем, слухаем. Ніка Юрчук, больш вядомая усім, думаю, пасля асабліва адбору на Еўрабачанне як Нічос у дуэце разам са Свадам. Але разам яны ствараюць сапраўдную магію, дзе традыцыя гучыць так, што проста, ну, у мяне дрыжыкі, мурашы проста па спіне бягуць. Слухайце, ужо пачынаюць гэтыя мурашы дзесьці там бегчы, таму, шмат не чакаючы, аддаем месца Гайда бандзе. Jeszcze raz dobry wieczór Państwu. Dobry wieczór. Po tym żywym wstępie zapraszam na set pieśni bardziej lirycznych. To będą brawa, tak? To będą zarówno, to będą taka wiązanka w sumie nam wyszła. Od Słowika jest z płyty Nieprawdziwa. Potem będzie coś z pierwszej płyty, z płyty Hajda, a potem będzie coś z archiwum Stefana Kopy. Zupełna prapremiera. To wszystko dla was w ten piękny wieczór. Dziękujemy za zaproszenie. Hajda Banda. Po raz pierwszy w Radiu Białystok. Чи мені тебе випіти, чи мені тебе валяти, чи я того голодна, що й випіла до дна, ой, випити, то я закусити, то я до роботи, балять боки, бо й не села моя, ой, випіла, веліла, сама себе хвалила, добру звичай мала, co popełnym lała. Oj, wypiła, wyliła, oj, po stoli pokadyła, dobre zwyczaj miała, co popełnym piła. Dobre zwyczaj miała, co popełnym lała. Dobre zwyczaj miała, co popełnym piła. Dobre zwyczaj miała, co popełnym gniła. Siwym koniem jadę, na karego wsiadam. Oj, tego kulawego podaruję dziadom. Oj, tego kulawego podaruję dziadom. Podaruj, podaruj, chociaż kulawego. Oj, żebym mógł pojechać do kochania swego. Oj, żebym mógł pojechać do kochania swego. Kochanie, kochanie, bo tego nie było. O, jak się przyjdzie rozstać, o jakże nie miło. O, jak się przyjdzie rozstać, o jakże nie miło. Thank you. żyć. Nie ma miłego, nie ma z kim żyć. Absolutna prapremiera. Z archiwum Stefana. To był set muzyki tanecznej. Więc zapraszamy. Забралася з Берліна всею зереною, посадили медведя за пеньком суддєю, посадили медведя за пеньком суддєю. Що мене садити, що будем робити? Давай зайця молодця з конницею женити, давай зайця молодця з конницею женити. Поле, що ми гнеться, медведь на пеньку сидить і сміється. На весілля просить, я пошла кашу латать, на весілля звати, то шулики за ворота, дай сто кури трати, то шулики за ворота, дай сто кури трати. Поле, що ми голе гнеться, ми ти на пеньку сидить і сміється. Нехай собі жінку має, нехай лісом не блукає, нехай собі жінку має. А він грає старий дід, караває грає, а ніжньою сторіночку велиці крає, а ніжньою сторіночку велиці крає. Оле, що ми доле гнеться, мій дід на пеньку сидить і сміється. Розугнали зверенося, сон досміється, розугнали зверенося, сон досміється. А вовчище кублачище даю полозеле, Боже єдине, де наше веселе, Боже єдине, де наше веселе. Поле, що ми голе гнеться, медведь на пеньку сидить та сміється. Ходжу я без поста, обнімаю жонку, ходжу я без поста, обнімаю жонку. Оле, що ми голе гнеться, медведь на пеньку сидить і сміється. Сядет и смеется. Ajda Banda, Nika Jurczuk, Daria Buckaja, Kuba Zimończyk, Mateusz Dobrowolski. Po raz pierwszy w Radiu Białystok. Dziękujemy i do zobaczenia 23 listopada. Hajda bajda, dziękujemy. А калі хтосьці мае магчымасць, ахвоту крыху даўжэй з гайдабандай пабавіцца, у канцы лістапада гайдабанда ізноў завітае сюды ў студыю Рэмбрандт Польскага радыё Беласток, таму заахвочваем слухаць Польскае радыё Беласток, чакаць на выйсцювкі і прыходзіць сюды ў гэтую студыю, каб разам бавіць час. Гайдабанда! I ten występ kończy nasz dzisiejszy koncert. Koncert, który myślę, że udowadnia, jak rozmaite oblicza może mieć tradycyjna białoruska pieśń. Usłyszeliśmy zespoły, które tworzą przepiękny muzyczny pejzaż Podlasia. Гэты вечар адбыўся з нагоды 80-годдзя Сцяпана Копы. Ведаеце, я так сядзеў і думаў, і думаю, што спадар Сцяпан у гэты момант дзесьці там наверсе вельмі-вельмі цешыцца, бо бачыць, што тое, што ён шмат гадоў рабіў, не гіне, ідзе наперад, і я спадзяюся, што дасць таксама штуршок іншым многім калектывам сягнуць па гэтую спадчыну, заінспіравацца і пайсці наперад. Дзякуй, што разам з намі ушанавалі ягоную спадчыну, ягоную памяць. A ja przypomnę, brawa. A ja przypomnę, że współorganizatorami dzisiejszego wydarzenia były Centrum Kultury Białoruskiej w Białymstoku i Polskie Radio Białystok w ramach projektu Głosy Podlaskiej Muzyki, dofinansowanego ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego pochodzących z Funduszu Promocji Kultury Państwowego Funduszu Celowego. Калі хочаце яшчэ раз перажыць эмоцыі гэтага вечара, то запрашаем таксама слухаць рэтрансляцыю. Вядома, не цалкам, але часткі гэтага канцэрту ў бліжэйшую нядзелю а 18:00 на хвалях Польскага Радыё Беласток. Dziękujemy wszystkim wykonawcom, dziękujemy rodzinie Stefana Kopy za obecność. No i dziękujemy wszystkim Państwu, publiczności, która wypełniła dziś studio Rembrandt Polskiego Radia Białystok. Дзякуем таксама супрацоўнікам Цэнтра беларускай культуры, працаўнікам Польскага радыё Беласток, якія сапраўды шмат зрабілі, каб наша сустрэча сёння адбылася, каб эмоцыі, розныя эмоцыі, напэўна, і радасці, і суму, але думаю, што таксама перадусім эмоцыі такога шчасця і гонару з нашай традыцыі перажылі. Ну што ж, а мы развітваемся. Сёння для вас працавалі Марта Назарко i Żmicier Kości. Добранач і да сустрэчы. Dziękujemy, dobranoc.